Гомельскія кінолагі сталі трэцімі на чэмпіянаце мытных органаў Беларусі па службовым шматбор'і. Яны паказалі добры вынік у дрэсіроўцы, а таксама пошуку забароненых рэчываў. Наш корэспандэнт Вераніка Гамзюкова даведалася, як рыхтуюць службовых сабак. Удзельнікі пераможцы шматлікіх чэмпіянатаў. Адзін з самых эфектыўных памочнікаў праваахоўнікаў рэгіёна – вельштэр'ер па мянушцы Дэзірэ. Зусім нядаўна яна ў чарговы раз дапамагла супрацоўнікам міліцыі затрымаць распаўсюджвальніка наркотыкаў у Гомелі. Дэзірэ хутка праверыла памяшканне і паказала на схованку з забароненымі рэчывамі. Агульная вага канфіскаванага наркотыка больш як кілаграм. Сабакі дапамагаюць шукаць забароненыя рэчывы і ў пунктах пропуску. Лабрадор па мянушцы Джэсі разам з кінолагам Андрэем Валнянкай працуе ўжо амаль 5 гадоў. За гэты час сабака не раз знаходзіў марыхуану і гашыш. Працу на мяжы Джэсі ўспрымае як гульню. Спачатку чатырохногіх супрацоўнікаў вучаць шукаць, напрыклад, мячык. Калі сабака спраўляецца, яму даюць больш складаныя і адказныя заданні. Любіць, канешне, пайграць, ну, всё в меру. Как и все лабрадоры, это игривая собака, как бы еще ребенок на протяжении всей своей жизни и службы, они остаются детьми. Работать с этими собаками очень легко. Не боюсь, что она кого-то где-то может укусить, либо окинуться. Очень спокойные собаки в этом плане. Я считаю, для работы на границе это оптимальный вариант. Калі ў пунктах пропуску важна, каб сабака была нюхачом, на ахове граніцы іншае патрабаванне. Тут працуюць самыя моцныя і хуткія жывёлы, здольныя ў надзвычайным выпадку затрымаць парушальніка мяжы. Нямецка-бельгійская аўчарка Дзіна і кінолаг Іван Бажанкоў не толькі забяспечваюць ахову тэрыторыі, але і вучаць маладых супрацоўнікаў і іх падапечных. Кинолог должен правильно заниматься собакой, то есть чтобы она выполняла все необходимые команды, уверенно его слушала и уверенно выполняла свои поставленные задачи. Каждый понедельник у нас единый день кинолога проводится занятия с специалистами-кинологами в теоретическом плане. После теории мы занимаемся практическими занятиями, то есть отрабатываем следы. Помимо следовой работы у нас еще есть такие, как общий курс дрессировки, поиск человека, выборка человека, обыск местности. То есть в этот день мы отрабатываем полностью все элементы со всеми специалистами-кинологами на практике. Дарэчы, у аўчаркі таксама ёсць медаль чэмпіянату кінолагаў мінулага года. Тады Іван Бажанкоў і Дзіна сталі мацнейшымі сярод 13 каманд супернікаў. На спаборніцтвах правяраюцца навыкі, якімі сабака карыстаецца кожны дзень. Узнагароды Дзіны і Дэзірэ пацвярджаюць, парушальнікі граніцы і перавозчыкі наркотыкаў не застануцца незаўважанымі. Вераніка Гамзюкова, Павел Антонаў, тэлерадыёкампанія Гомель.